Ты нібыта жывеш, але не сваё жыццё. Знаёма? Табе зусім не цікава тое, што ты робіш штодня. Але ты працягваеш, бо так трэба. Ты ставіш мэты, але яны нібыта не твае. Як быццам не адгукаюцца ўнутры. Ты адчуваеш віну, калі хочаш адпачыць. І нават калі адпачываеш, не аднаўляешся. Ты рэдка радуешся проста так. Усё праз трэба заслужыць. Ты не можаш адказаць на пытанне, а чаго хачу я? І гэта палохае. Калі нешта з гэтага пра цябе, ведай, ты не адна. Страціць кантакт з сабой – гэта не слабасць, гэта сігнал, што пара вяртацца паступова, па кавалачку.